97 гадоў таму адбыўся пераварот, які ўвайшоў у гісторыю як дзень вялікай кастрычніцкай сацыялістычнай рэвалюцыі. З цягам часу слава яго аслабла, Савецкі Саюз распаўся, але і цяпер у нашай краіне памятаюць і паважаюць падзеі тых часоў. З цеплынёй успамінае пра жыццё ў савецкія часы і ветэран камуністычнай партыі Александр Канахоўскі. Прафесійны шлях Александра Дмітраевіча быў звязаны з сельскай гаспадаркай. Больш за 20 гадоў ён прапрацаваў старшынёй калгасу імя Карла Маркса. Свае абавязкі герой нашага сюжэту выконваў адказна. Да справы падыходзіў з душой, за што і быў прыстаўлены да працоўных узнагарод. Зараз жыццё Александра Дмітраевіча складваецца з клопату пра сям'ю, дом і гаспадарку. А яшчэ ён не ўяўляе сваё жыццё без лыж і кожны год не прапускае выпадку бліснуць майстэрствам на спаборніцтвах у Шклове. Напярэдадні свята мужчына з цеплынёй успамінае аб тым, як стаў камуністам і які след пакінула камуністычная партыя ў яго жыцці. Коммунистом я стал, правда, поздно. В 70-м году поступил в коммунистическую партию. Стал коммунистом в 70-м году и вот до конца был. Ну, билеты и сейчас никуда не сдавали с собой, значит, все это. Ну, так я по партийной линии не, потому что был хозяйственником. Ну, была у нас же своя парторганизация. Тогда председатели колхоза, если назначали, окромя, надо было, чтобы дал согласие обком партии. Значит, возили в обком партию. Везут, первый секретарь везет в обком, там бюро идет и тебя прослушивают, значит. Ну и вот, я помню, меня говорят, ну слушали. И Краулин еще был, до Прищепчика был первым секретарем обкома у нас, Краулин в области, говорит, ну вот через 3 месяца мы проверим. И не проверяли ничего, и так я остался. Партыйная арганізацыя аказвала дапамогу ў рабоце, вучобе і правядзенні культурна-масавых мерапрыемстваў. У памяці Александра Дмітраевіча яна засталася як арганізацыя, якая дапамагала людзям станавіцца бліжэй і шукаць агульныя інтарэсы. І хай свята вялікай рэвалюцыі ўжо не такое значнае, як раней, заўважае, што гэта частка яго ўласнай гісторыі, а значыць, і адзначаць яго будзе з ранейшым размахам.